Дзень добры, шановнае панства! Вёска Гарадзец. А знаходзіцца гэтая вёска у Кобрынскім раёне Брестскай вобласці, былое вялікае княства Літоўскае, сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, я вам скажу, паважанае панства, што назова гэта Гарадзец гаворыць пра тое, што мясціна гэтая вельмі старажытная і што калісьці тут быў горад, умацаванае паселішча. Во, ну, правда, горад быў невялічкі такі, ну, не горад, а гарадзец. Ну, цек мясцовыя палешукі тут кажуць городэць. Ну, дык што, хадземце знаёміцца з гэтым гарадцом. Наперад! Бяду нам продракаюць, а ізноў зямля дрыжыць. Нам ад веку пагражаюць, а мы вечна будзем жыць. Мы ў склепе маем сала, піва шмат і шмат віна. Калі прыйдзе зноў навала, не застрашыць нас яна. Будем биться, як і львы. Калі варта затаіцца, будем мы цішэй травы. Будем мірна, як часіна, будем мірна працаваць. На навіны, на радзіны і каляды святкаваць. Свой час, так что, братка, ты не грэбы, выпей з нами і за нас. Калі вось было заснавана гэтае паселішча, паважанае панства, сказаць сёння, канешне, цяжка. Але я вам скажу, што было заснавана, но вельмі даўно, бо ў летапісах гарадзецу згадваецца у 1142 годзе. Уяўляеце? Да прыкладу, вось, сталіца нашых суседзяў, вось, Расійскай Федэрацыі, у летапісы патрапіла толькі ў 1147 годзе. І вось гэта вёска Гарадзец за Маскву старэйшая аж на 5 гадоў. О, а нам усё казалі, што мы чыесьці там малодшыя браты. Гэта ж і трэба паглядзець, хто малодшы, а хто старэйшы. У нас вёскі старэйшыя за сталіцы, а я не кажу пра нашы старажытныя гарады. У 1286 годзе валынскі князь Уладзімір Васількавіч у духоўнай грамаце вось гэты гарадзец разам з Кобрынам завяшчае сваёй жонцы Вользе Раманаўне. І вось тут пазней уладарылі, значыцца, князі кобрынскія. Гарадзец уваходзіў у Кобрынскае княства. І вось кобрынскія князі, яны кіравалі, кажу, сваім княствам самастойна, не падпарадкоўваліся велікакняскім ураднікам. Хаця і княства вось кобрынскае уваходзіла ў Велікае княства Літоўскае. А яшчэ пра князёў кобрынскіх летапіс кажа так, што яны кіравалі, значыцца, памысліўшы не толькі з жонкай сваёй і з сынамі, а параіўшыся яшчэ і з вернай радай сваёю, куды ўваходзілі баяры, дваранне, мяшчанне і іншыя добрыя людзі. На пачатку ўжо 16 стагоддзя Кобрынскае княства ўжо стала ўласнасцю нашых з вамі каралёў, вялікіх князёў. У 1563 годзе Гарадзец гэты на ўсіх мапах пазначаны як горад Гарадзец. І тут была праведзена каралеўская рэвізія. І дзякуючы ёй мы сёння ведаем назовы старажытных вуліц вось гарадца. Тут была вуліца Прышыхвосткая, Кобрынская, Грушаўская,
Гомельская, Пинская, Базарная. Ну, от шкада, што ні адна назова з гэтых старажытных назоў сёння не захавалася. Тут іншыя назовы, прычым яны тут вось гэта рэвалюцыйная, там пралетарская, там Пушкіна. А колись вось зразумела, Пінская на Пінск, Кобрынская да Кобрына. Як я ўжо казаў, паважанае панства, а пасля князёў кобрынскіх гарадзец стаў каралеўскім уладаннем. Вось. Ну і ў 1580-х годах гарадцом уладарыла вось каралева Ганна Ягеллонка. Гістарычная даведка. Ганна Ягеллонка, каралева польская і вялікая княгіня Вялікага княства Літоўскага. Нарадзілася ў 1523 годзе, памерла ў 1596 годзе. Дачка Жыгімонта Старога і Боны Сфорцы. У 1575 годзе была абвешчана шляхтай пануючай каралевай пры выбары на караля Рэчы Паспалітай у якасці яе мужа Стэфана Баторыя. Адыгрывала даволі ўплывовую ролю пры першых элекцыйных сеймах, дзе выбіралі караля. Менавіта пры яе падтрымцы у 1587 годзе на троне апынуўся Жыгімонт Ваза. Актыўна ўдзельнічала ў гаспадарчых справах дзяржавы, надавала права самакіравання каралеўскім гарадам, трымала ў Варшаве уласны двор. Расказы, што Ганна Ягеллонка, вось яна ўдалася на сваю маці каралеву Бону, была такая ж вось актыўная і мэтанакіраваная, мела такі вось рэфарматарскі дух, займалася і палітыкай, і гаспадаркай, усім. Ну і вось, каб даць тут стымул людзям, каб яны, значыцца, займаліся вось рознымі рамёствамі, гандлем, то Ганна Ягеллонка 5 студзеня 1589 года гарадцу разам з Кобрынам дорыць права на самакіраванне, магдебургскае права. Гарадзец вось атрымаў магдебургскае права, але без уласна самакіравання. Ну, карацей, ратушы тут не было, і гарадзец падпарадкоўваўся, значыцца, Кобрынскаму магістрату. Там была ратуша, але ў гарадцы быў свой бурмістр і свая ўласная гарадзецкая пячатка. Ну, карацей, гарадзец атрымаў магдебургскае права на 2 з Кобрынам. Ну і на 2 з Кобрынам гарадзец атрымаў і герб, вось, значыцца, гэта вось святая Ганна на гербу была намаляваная, яе дачка Марыя і унучак Ісус Христос. Ну і вось дзякуючы магдебургскаму праву гаспадарка ў гарадцы развівацца пачала вельмі добра. У 1597 годзе ў гарадцы меўся рынак, царква Ільінская, млыны, 5 піўных і 1 мядовая карчма. На тэрыторыі двара размяшчаліся свіран, дом чэлядзі, кухня, пякарня, стайні, гумно, стадола. Па рэвізіі 1618 года гарадзец налічваў 222 пляцы, з якіх збіралася даходу 218 коп грошай. Гарадзец быў горад каралеўскі, і вось ад каралевы Ганны Ягеллонкі ён перайшоў да наступнага караля Жыгімонта Вазы, а ўжо пазней па спадчыне перайшоў да сына Жыгімонта Уладзіслава Вазы. І вось Уладзіслаў Ваза ў 1633 годзе вось тут у гарадцы фундуе касцёл дабравешчання Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Вось. Ну, а ў сярэдзіне 19 стагоддзя, значыць, замест таго драўлянага касцёла у гарадцы будуюць новы мураваны касцёл. Але як вось толькі каталікі збудавалі тут касцёл, то ў тым жа 1866 годзе касцёл у іх адабралі і перадалі праваслаўным вернікам. І тут у касцёле знаходзілася праваслаўная царква. Але вось у 1918 годзе будынак храма быў ізноў вернуты каталікам. Але пасля Другой сусветнай вайны касцёл дабравешчання Найсвяцейшай Дзевы Марыі быў зачынены. І вось на сённяшні дзень у старажытным касцёле знаходзіцца мясцовая школка. І, да рэчы, вось захаваўся адзін фотаздымак. Так раней выглядаў мясцовы касцёл.
У мясцовай школе, вось у той палове школы, дзе калісьці быў касцёл, знаходзіцца краязнаўчы музей. Вось гэты стары дуб, пажаны панства, ён тут сведка ўсіх тых колішніх падзей. Ён расце вось якраз на школьным падворку. І вось тут ля касцёла калісьці быў кляштар капуцынаў. І тут калісьці вось былі каталіцкія могілкі. А пазней тут ля касцёла на гэтых могілках хавалі загінуўшых нямецкіх салдат Першай сусветнай вайны. І вось калі тут збіраліся рабіць клумбы каля школы, то заўсёды натыкаліся на надмагільныя нямецкія пліты з надпісамі. І тут ускрозь па школьным падворку, пад дзёрнам ляжаць вось гэтыя пліты надмагільныя. Тут вакол гэта былі колішнія могілкі. Гарадзец, паважанае панства, ён з'явіўся на колішнім старажытным водным шляху, вось на пераходзе з Чорнага ў Балтыйскае море. Ну і тут вось была валока ля гарадца, куды перацягвалі чаўны. Вось, ну і на гэтай валоцы ўзнікла вось умацаванае паселішча. Тут, значыцца, былі людзі, якія бралі мыта, бралі грошы з тых, хто гэтым водным шляхам сюды праходзіць. Ну, пазней гэты шлях, конечно, заняпаў вось. Ну і ў 1635 годзе на нашым сойме было вырашана гэты старажытны водны шлях аднавіць, тут ля гарадца пракапаць канал, каб па ім маглі хадзіць вялізныя чаўны. Ну і канал калі выкапалі, то ў 1784 годзе сюды ў Гарадзец прыехаў апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. І ён вельмі зацікавіўся гэтым вось каналам і выявіў нават жаданне па гэтым канале праплыць. І ўздоўж канала тут стаялі, значыць, мясцовыя сяляне і радасна віталі свайго караля Аўгуста Панятоўскага. І вось пасля гэтага канал вось гэты пачалі называць каралеўскім каналам. Тут было мястэчка Гарадзец і быў панскі двор. Дык вось у 1808 годзе ў панскім двары тут ля гарадца жылі шляхцічы орды. І яны тут збудавалі вельмі шыкоўны прыгожы палац. Вось што. Ну і той палац ордаў ён прастаяў аж да Першай сусветнай вайны. А падчас той вайны ў палац патрапіла бомба, і ён быў цалкам зруйнаваны. Але вось калісьці сюды ў Гарадзец да ордаў любіў прыязджаць іхні сябар, наш з вамі знакаміты земляк, мастак і пісьменнік Юзаф Крашэўскі. І вось на малюнку Юзафа Крашэўска палац ордаў выглядае вось так.
Юзаф Крашеўскі ўсё сваё дзяцінства правёў тут, на Беларусі, у бацькоўскім маёнтку Крашеўскіх Доўгая ля Пружан. Ну і пазней ён удзельнічаў у паўстанні 1831 года у Шляхецкім, адсядзеў у турме і пасля турмы зноў прыехаў на Беларусь, прыязджаў сюды ў Гарадзец да ордаў. Ну і я вам скажу, што ён шмат пісаў менавіта тут на Беларусі, а тут напісаў свае творы Пінск і Міншчына, адзенне сялян і мяшчан Брэста, Кобрына, Пружан. Ён вельмі шмат пісаў пра наш беларускі край, пра нашых беларускіх людзей, пра нашу гісторыю. Я вам скажу наогул, пяру нашага з вами земляка Юзафа Крашеўскага належыць аж 223 романы і аповесці на гістарычную тэму. Юзаф Крашеўскі прыняў удзел і ў паўстанні Кастуся Каліноўска 1863 года, а пасля якога апынуўся за мяжой. Прынялі ў паўстанні Кастуся Каліноўска удзел і шляхцічы орды, за што ў іх маёнтак гэты Гарадзец быў адабраны. І тут на Кобрыншчыне быў вельмі моцны такі паўстанскі рух. Тут дзейнічаў паўстанскі атрад Рамуальда Траўгута, і ў гэтым атрадзе было вельмі шмат хлопцаў і адсюль з мястэчка Гарадзец. У 1930-х годах за польскім часам тут на галоўнай плошчы гарадца, дзякуючы нашай знакамітай пісьменніцы Марылі Радзевіч, якая жыла тут побач у Грушава, быў пастаўлены помнік паўстанцам. Але ў 1939-м, калі сюды ўвайшлі бальшавікі, то гэты помнік яны зруйнавалі. Марыля Радзевіч, яна ў сваіх раманах і аповесцях вельмі шмат пісала пра гэты свой палескі край, пра Гарадзец. Яна тут жыла ў 7 кіламетрах ад гарадца ў Грушава. Яна дапамагала мясцовым каталікам вярнуць свой касцёл у гарадцы, дала грошы на рамонт гэтага касцёла. Яна вельмі любіла гэты край і вымушана была пакінуць яго толькі ў 1939 годзе, калі сюды прыйшлі бальшавікі. А яна выехала тады ў Варшаву, дзе і памёрла ў 1944 годзе. І пахавалі нашу знакамітую пісьменніцу Марылю Радзевіч у Варшаве на алеі знакамітасцяў. Пасля паўстання Кастуся Каліноўска у нас на Беларусі амаль ускрозь зачынялі касцёлы. Зачынілі касцёл тут у гарадцы і зачынілі касцёл у суседняй вёсцы, якая сёння завецца Акцябр, а колей звалася Камень Шляхецкі. І касцёл там зачынілі, ён быў драўляны і збудаваны яшчэ аж у 1735 годзе. І Камень Шляхецкага, той касцёл драўляны, перавезлі сюды, у Гарадзец. Тут на гэтым месцы стаяла калісьці уніяцкая старажытная царква. Это былі колісь уніяцкія могілкі. Дык тая царква згарэла, і на яе месцы паставілі той касцёл, перарабіўшы яго пад праваслаўную царкву. І з таго часу, з 1876 года, гэтая царква ніколі не зачынялася.
Под конец 19-го стагоддзя мястэчка гэтай Гарадзец было даволі такім вялікім мястэчкам. Гэта быў цэнтр гарадзецкай воласці. У 1886 годзе у мястэчку Гарадзец было 74 двары і пражывала 1330 жыхароў. Было валасное праўленне, 2 царквы, 2 сінагогі, школа, 4 крамы, 3 заездныя дамы і 2 ветраныя млыны. У 1897 годзе ў гарадцы было ўжо 279 двароў. Было адкрыта народнае вучылішча, было таксама 14 крам, 4 ветраныя млыны, 4 кузні, цагельня, 3 піцейныя дамы, а на Троіцу праводзіліся кірмашы. У 1905 годзе у мястэчку пражывала ўжо 2949 жыхароў. Вось мясцовы краязнаўца гарадца вельмі цікавы чалавек. Вы тут у любога ў гарадцы запытайце, хто лепш за ўсіх распавядзе пра Гарадзец, і вам кожны тут скажа, і стары, і малы, што гэта Яўген Жук. Ён мне сёння вельмі шмат распавёў пра гісторыю свайго вось любага гарадца. Вось паслухайце, калі ласка, і вы яго. Ну, Яўген? Мне распавялі старыя людзі, што калі яшчэ тут была уніяцкая царква, прыязджаў біскуп з Полацка, Язафат Кунцевіч. Ён тут правёў службу, набажэнства, потым яшчэ прабыў тут 1 дзень і паехаў далей аглядаць епархію. Потым гэты самы Кунцевіч стаў вядомым святым у каталіцкай царкве. І вось такое вельмі цікавае паданне мне распавялі старыя людзі. Мястэчка Гарадзец, яно знакамітае на таленты. І тут вось у гарадцы жыве наш беларускі паэт і кампазітар Ігор Павлович Чэрнік. Ён стварыў 5 народных калектываў. І гэтыя калектывы на розных фестывалях займалі прызавыя месцы. Частымі гасцямі тут у яго ў хаце былі Юрый Семеняка, Геннадзь Титович, тут бываў і Іван Кузнецоў, вони пілі тут вось гарбату з гэтага самавара. І Ігор Чэрнік Павлович, ён сваю працу не забывае і не кідае. І тут у яго ў хаце збіраюцца мясцовыя жыхары і спяваюць песні. З 1921 года Гарадзец увайшоў у склад Польшы, і гэта быў цэнтр гміны. А тут збудавалі народны дом, такі з вялікай залаю, сцэнай. Тут была бібліятэка вельмі хорошая.
Ну і наогул, народ жыў у гарадцы вельмі багата. Мясцовы дзед адзін мне распавёў, што тут усе жыхары, усе мужчыны хадзілі у касцюмах, у гальштуках, у капелюшах, у ботах добры. І калі, кажа, сюды прыйшлі ў 1939 годзе бальшавікі, то яны, кажуць, хадзілі і дзіву дзівіліся. Яны не маглі нічога зразумець. Вось, здаецца, сялянне, а жывуць і апранаюцца як паны. Вось, няма тут нідзе ніякіх пралетарыяў, голых, абарваных і галодных. Ну, але, кажа, з прыходам тут з'явіліся розныя. Знакамітая наша пісьменніца Марыля Радзевіч, якая вельмі шмат вось зрабіла для гарадца, калісьці казала, што ёсць толькі дзве сілы, якім трэба аддаць усё, не патрабуючы ўзамен анічога. Гэта айчына і Бог. Поспехам, паважаныя, ўсё самага найлепшага. Да пабачэння!